Хваленый Иисус Христос. На уваход спел номер 290. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Ласка Пана наша Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоим. Погляди, Божа, на обличчя помазанника Твоего, бо один день на дядинцах Твоих лепший за 1000 інших. Дорогие браты и сестры, приходим у Божий дом, у святый день, в неделю, как открыть свое сердце и дозволить, как Бог наполнил нас своим святлом, ласкою веры, узмацнил нас своим словом, как так само наполнил наше сердце своей любовью
праз святую Еўхарыстыю. Усё гэта дае радасць жыцця, дае сэнс, дае пэўнасць Божай прысутнасці, Божага провіду і таго, што мы маем сваё месца перад абліччам Пана Бога. Бог заўсёды нас любіць і хоча нашага збаўлення. Няхай удзел у гэтай святой Еўхарыстыі будзе для нас нагодаю духоўнага, глыбокага духоўнага перажыцця і ўдзячнасці за ўсе Божыя дары. У гэтай Еўхарыстыі малюся за Святлану, аб Божым благаслаўленні, дарах Духа Святога і з падзякай Пану Богу за ўсе атрыманыя ласкі. Перапросім Бога на пачатку імшы за нашыя грахі, каб мы маглі чыстымі сэрцамі прыняць Божае Слова і святую Еўхарыстыю. Спавядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Божа, благодаруя небесный, Божа, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, як ім'я грешна себе, грехи світу, змилуйся над нами, як ім'я грешна себе, грехи світу, прийми моление наше, як і святиш праворучайся. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим умоємо, молиться. Аминь. Молимся. Боже, Ты подрыхтовал для tych, кто Тебе любит, великое духовное богатие. Наполни наши сердце горячей любовью до Тебе, как мы во всеми боль за все Тебе любили, и отрымали обещанную спадщину, якая большая за наши жадания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
які з Тобою живе і володарить, у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: заховуйте правосудие і чините справедливость, бо хутко прийде збавлення моє, і об'явиться справедливість моя. Синов чужеземців, які долучилися до Пана, каб служити йому і любити ім'я Пана, каб бути його слугами. Усіх, хто заховує суботи, каб не ганьбити її, і тих, хто моцно тримається моєго заповіту. Узведу на гору мою святую и устешу их в моим доме молитвы. Пусть исполнения ихние и офиары будут досподобы мне на офиарнику моим, бо дом мой будет названий домом молитвы для усіх народов. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Нехай усі народи славляться ім'я Боже. Нехай Бог смилуется над нами и благословит нас. Нехай засяє обличчя Його над нами, как на землі ми спознали Його дорогу. Між усіми народами Його збавлення. Нехай усі народи славляться ім'я Боже. Нехай веселятся и радуются все племена. Ты судишь народы по воде правды, и племенами на земле керуешь. Нехай усі народи славляться ім'я Боже. Нехай славить Тебе народы Божа, нехай славить Тебе народы все, нехай Бог нас благословляет, нехай боятся Его все межи земли. Нехай усі народи славляться ім'я Боже. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, я кажу вам, язычникам, як апостол язычников, я прославляю служение свое, как побудить рухливость сирот своих суродичев, и как довести до збавления некоторых из них. Бо коли откидывание их, это примирение для свету, то что ж тогда их принятие, коли не повстание до життя с помертвых? Дары и покликания Божие неизменные, які вы некогда были непослухмянными Богу, а теперь помилованы праз непослухмянность ихнюю. Это и яны теперь непослухмянные, как праз милование над вами, и сами яны помилованы были. Потому что Бог замкнул усих у непослухмянность, как усих помиловать. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя.
Евангелием володарстве и лечил всякие хворобы у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. U той czas Jezus wyjrzał i skierował się u ziemi Tyra i Sidona. I вот żanczyna z Hanaana wyszła z tych okolic i zaczęła krzyczeć: Zmiłuj się nade мною, Panie, Synie Dawida. Moja deczka ciężka, opętana złym duchem. Ale Jezus nie odkazał jej ni słowa. Wtedy uczni Jego podeszli i prosili Jego: Odpuści jej, bo ona krzyczyć usled za nami. I on сказал odkaz: Ja послany только do zaginувших овечек z domu Izraela. I ona podeszła, pokloniła się Jemu i сказала: Panie, da pomoży mnie. I on сказал odkaz: Nie można zabrać chleb u dzieci i kinąć szczeniata. I ona сказала: Tak, Panie, ale i szczeniaty jadуть крошки, jakie padają ze stoła gospodarów ich. Wtedy Jezus сказал jej odkaz: O żonczyna, wielka jest wiara Twoja. Niechaj stanie się Tobie, jak żadajesz. I z tego momentu jej deczka stała zdrowej. Это słowa Pana. Tobie, Chryste. Jezus obwieszczał Ewangelię o wolodarstwie i leczył усіляkie choroby u ludzi. Kochane braty i siostry, słowa Boże, jakie my сегодня czujemy, tak jak każdy raz chcemy przyjąć Jego z wiarą dla siebie. Z одного боку конкретная подія, яка відбулася у житті Єзуса, апостолів, учнів, і в этой безіменной бачым, што гэтая жанчына, яна здалёк крычыць. Гэта значыць не прайшла тое, што вядзе яе спатканне з Богам, гэта канкрэтнае цярпенне, бяда, няшчасце, безвыхадная сітуацыя. Моя дачка цяжка апанаваная злым духам. Нема лякарства, нема дактароў, нішто не паможа. З'яўляецца надзея. Надзея, што той чалавек, который прыйшоў са святой зямлі, про которого она, напевно, чула, ён можа дапамагчы. Злітуйся надо мною, Пане, Сыне Давіда. Глядзіць на яго як на чалавека, можа, як на пророка, і просіць дапамогі. Слово Божие пытаецца ў нас сёння, ці я падыходжу да малітвы з надзеяй. З надзеяй на тое, што Бог мяне пачуе. З надзеяй на тое, што Бог выслухае маю малітву. Важное питание, которое раскрывается в черговом сказе, але Иисус не отказал ей ни слова. Вельми часто расчаровывая нас молитва, Бог, вера. Когда мы говорим, лепей сказать, кричим, особливо тогда, когда тяжко, беда, а Он не отказал ни слова. Тишиня. Когда нема отказу, одразу, то значит, никто меня не чует. Нема сенсу молиться. Нема сенсу кричать, просить, бо буде тишиня, пустота. І гэта вось тая навука, якую Єзус дае гэтай жанчыне, але таксама вучням сваім апосталам, бо яны ўсё гэта бачаць, описываюць потым. Здзіўлены Матвей, который піша Евангелие, ён вельмі здзівіўся, напісаў гэта, але Єзус не адказаў ёй ні слова.
В інших випадках реагував, одразу вступав у діалог, підходив, а тут так якби пройшов мимо. Якби його не цікавило, якби не чув гэтага крику. Крик быў не один раз. Вучні падышлі і прасілі яго: «Отпусти яе, бо яна крычыць услед за нами». Можно бы сказать, она уже нам надоела со своим криком: «Отпусти яе, скажи ей что-нибудь, скажи ей что-нибудь, зареагируй». Вельмі глубокая духовная наука, которая учит нас тому, как мы в молитве заўсёды мели надею. Надею на то, что Бог нас чуе, что Бог чуе кожное наше слово, Бог чуе наш боль, Бог ведае, аб чым мы просім. Важным з'яўляецца прыняцце таго, што гэтая, як мы кажам, альбо хочам рэакцыя Бога не заўсёды будзе такой, якая бы нам хацелася. Нам бы хацелася адразу, тут і цяпер, прыйшоў, памаліўся, амэн сказаў, і ўсё сталася. Вельмі глыбокая розніца рэлігіі і магіі. Магія пробуе падпарадкаваць сабе нейкую сілу, Божую сілу чи не Божую. Трэба зрабіць нейкі абрад і будзе. І вельмі делікатная граніца часамі ў нашым рэлігійным жыцці, што мы малітву можа патрактаваць магічна. Я ж зрабіў усё правильно. Сказаў адпаведныя словы, зрабіў адпаведныя жэсты, прыйшоў у адпаведнае месца, а ён не адказаў ні слова. Магія не работает. Расчараванне. Мои дорогие, давайте подумаем про гэта, як сапраўды уваходжу ў малітву. Чи часамі у нас нема гэтага такого магічнага адценю, ён, можа, несвядома появляецца, але трэба нам ачышчаць. Там надзея, там давер. Я не ведаю калі, я не ведаю як, але веру, што Бог заўсёды чуе, што Бог заўсёды выслухоўвае малітвы мае просьбы. Жанчына прыходзіць, яна мае клопат на пачатку, як відаць, не з сабой. Яна мае клопат са сваёй дачкой. Яна прадстаўляе просьбу, кажа: «Дапамажы дачцы маёй». Яна вельмі канкрэтна пакутуе таму, што апантаная злым духам. Вытрывалая малітва, якой вучыць Jesús Христос, яна дапамагае перш за ўсё таму, хто моліцца. Вельмі часта мы за кагосьці молімся. Потым, калі часамі нема гэтага эфекту, як мы кажам, чалавек думае, навошта маліцца. І так сапраўды малітва мне дапамагае. Я мяняюся, калі пастаянна, рэгулярна малюся. Жанчына разумее, што стаяць і крычаць здалёка не прыносіць ніякага эфекту. Трэба падысці глыбей, бліжэй, увайсці ў адносіны. Гэтага чакае Христос. Яна падышла, пакланілася яму и сказала. Это те дзеясловы, которые показывают дорогу развития нашей молитвы. Подойти. Это значит увайсці в асаблівыя адносіны. Довериться Богу. Что Он не откине, не прогоніць. Что Он прыме мяне такой, якая яна ёсць. Поклонилася, это значит вызнала веру свою. На пачатку кричала и говорила на пана Jesúsa сыне Давида. Так можна было і трэба назваць кожнага, хто з'яўляецца прадстаўніком габрэйскага народу. Сын Давида. Цяпер яна стаіць перад Jesúсом и перед Богом. Кланяться только Богу можно. Молитва, которая наполняется не только надеей, а не верой. Яна верить, что Он может дапамагчы. На гэта трэба звярнуць увагу, ці сапраўды мы з верай прыходзім на молитву. Часамі таму, што прывыклі, часамі, можа, для якога такого свайго псіхалагічнага адрэагіравання. Ёсць праблема, трэба ўсё зрабіць, вырашаць эту праблему. Я пробаваў яе рашыць. І нават памаліўся. Нават пашоў у касцёл, у царкву свечку паставіў. І нічога не памагло. Ці там ёсць вера? Слово Божие нам пытаецца. Дзе маё пакланенне, ці я веру, што сапраўды гэтыя мае дзеянні, мой дыялог, моя блізкасць з Богам, яны сапраўды будуць прынятыя. Жанчына ўжо не крычыць, яна кажа, успакаивается яе сэрца, таму што появляецца давер глыбокі. Пане, дапамажы мне. Звярніце ўвагу, яна разумее, што яна патрабуе дапамогі.
Не столькі дачка, але яна патрабуе дапамогі. І гэта глыбіня малітвы. Ісус Христос чарговы раз дае чарговую лекцыю. Акрамя таго, што малітва павінна быць цярплівай, з даверам. Малітва павінна будаваць у чалавеку яго годнасць, дастоінства. Стоячы перад Панам Богам, ты павінен заўсёды мець пэўнасць, што ты варты. Часамі адкідаем мы самі сябе. Хто я такі, каб стаяць перад Богам прасіць? Бог на мяне і паглядзіць, знаючы, маючы свядомасць грэшнасці, грахоўнасці, слабасці сваёй. І добра ведаем, гэта досвед кожнага з нас, калі сапраўды ў сэрцы грэх не хочацца маліцца. А не буду маліцца, бо я ведаю, што Бог мяне не пачуе, бо я грэшны. Гэтая свядомасць, яна ёсць у сэрцы жанчыны, таму Езус яе ачышчае менавіта такім дзіўным дыялогам. Нядобра браць хлеб дзецям, ад дзяцей забіраць і кідаць яму шчанята. Такія былі адносіны габрэяў і тых людзей, которые не былі габрэямі, которых уважалі, на которых казалі неверныя, псы неверныя. І адпаведна дачка гэта шчаня. Жанчына гэта разумее, але яна не губляе сваёй годнасці. Пані, нават шчаняты ядуць тыя крошкі, якія падаюць са стала гаспадароў іх. Яна мае сваю вартасць і ведае, што Бог глядзіць на яе з вялікай годнасцю. Яна не траціць з гэтай годнасці ў вачах Пана Бога. І гэта для нас вельмі вялікая навука, каб мы гэтай годнасці ў вачах Бога ніколі не страцілі. Самі для сябе. Нават якім бы я апошнім грэшнікам не быў, Бог заўсёды увойдзе, прыйдзе, каб збавіць мяне. Патрабуе, каб я ўзрастаў у гэтай годнасці. Але таксама ў адносінах да іншых людзей. Мы часамі кажам, гэтаму то ўжо нема, за гэтага можна не маліцца, таму што ён іншае веры, вызнання, альбо зусім не пахрышчаны, неверны і гэтак далей. Не маем права так казаць. Ісус Христос вучыць вучняў сваіх нас, каб мы ўсіх прыводзілі да Бога праз малітву сваю, праз гэты давер. Ісус адказвае адказ двайны. О, жанчына, якая вялікая вера твая. У Бібліі некалькі ёсць фрагментаў, дзе ўжываецца гэтае слово жанчына. Яно ўжываецца ў адносінах да Маці Божай, тогда сваёй маці звяртаецца Езус, і да некаторых двух жанчын у Святым Пісанні. Веру Марыі ён зраўнаў з верай гэтай жанчыны, а веру гэтай жанчыны зраўнаў з верай Марыі, назваў яе жанчына, радзіцельніца, тая, которая народила веру ў сваім жыцці. Яна была перамененая, яна стала веруючай. Няхай станецца табе, як жадаеш, і з гэтага моманту дачка стала здаровай. Сапраўдная малітва, сапраўдная вера вядзе да перамены. Да перамены жыцця сэрца таго, хто моліцца, і да канкрэтных наступстваў добра і перамогі Божай у жыцці тых людзей, за которых мы молімся. Няхай Слово Божае сёння пачутае дапаможа нам узрастаць у нашай пабожнасці. Каб сапраўды задаваць сабе пытанне, якой з'яўляецца мая малітва, каб ачышчаць яе ад недаверу, ад некай магічнасці, каб умацоўваць цярплівасць на малітве, каб яна заўсёды была поўная веру і любові да Хрыста. Пане Езу, пачуй нашыя малітвы і дазвольна дачакацца добрых плёнаў гэтага дыялогу з Табою. Амен. Адкажам на Божае Слово, вызнаючы нашую святую веру. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии,
і стався чоловіком. Укрижований так само за нас, при Понскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, поводле Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його володарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який Зайця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрест для відпущення гріхів, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амин. Pan Bóg pragnie zbawić każdego człowieka, тому uzniesią do Jego prośby u potrzebach usiaku światu. Молимся за христианские народы, чтобы они жили в згоде. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всех неокрещенных людей, чтобы они приняли крест и долучились до народа Божьего. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за хворых, чтобы вера дала им силы вытравить у их терпения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, чтобы они навеки прославляли Бога за Его милосердность. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас самих, которые з Евхаристии мы черпали силы для життя поводле науки Евангелия. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся w intencji tej Świętej Eucharystii za Światlaną, prosząc o Bożym błogosławienni, paternnych łaskach, darach Ducha Świętego i z podzięką Panu Bogu za wszystkie otrzymane dary łaski. Ciebie prosimy. Вислухай нас, Пане. Молимся за супокою серця для Ліни, а ласку навертання і о потрібним Божим благословенні для її. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Усімогутний добрий Боже, выслухай наши покорные просьбы и приведи все народы до збавления. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Спел номер 195. Вислухай, Боже, мою молитву, не отвернися от моей просьбы. Ты на меня не зерни, ласкою отвини, прошу меня. Выслухай, Боже, мою молитву, не отвернися от моей просьбы. Ты на меня не зерни, ласкою отвини, почуй меня. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Прими, ласкавый Ойче, эти дары, у яких отбывается цудовная перемена. Как мы, веруючи Тебе Твое, что от Тебе походит, могли принять Тебе самого у Твоим Сыне, яки живе и володарить на веки вечные. Amen. Pan z Wami, І з Духом Твоїм u Bogu w sercy, узносим їх до Пана.
Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным племенем, каралеўскім святарствам, народам святым, людам адкупленым. Мы ўсё абвяшчаем моц Тваю, Божа, бо Ты нас паклікаў цемры да Твайго цудоўнага святла. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй,
ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami i usimi świętymi, jakie z pradwielku podobali się Tobie, aby z nimi i my chwalili i прославляли Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі веки вечные. Отрымали мы Духа Святого, и нас учинил Божьими детьми, тому с верою осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od усякого złego. Daj łaskawa supokój u dni nasze, da pomoże nam u miłosierności Twojej, jak my byli zawsiody wolni od grzechu i zachowani od усякого niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Твое владарство и моc и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój dаю Wam. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Ja chleb żywy, jaki zeszł z nieba, każe Pan. Kto będzie spożywać гэты chleb, żyć będzie wieczna. Спел номер 26.
Тіла Христа. Тіла Христа. Тіла Христа. Тіла Христа. Спів номер 30.
Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент дал нам удел у житті Твоего Сына. Покорно Тебе просим, да поможи, как мы верно наследовали Его на земле и могли удельничать у Его небесной славе, яки живе и владарить на веки вечные. Аминь. Послухайте меня, вы ласка. Дорогие парафіяні, шановні гості нашої парафії, щиро дякую за вашу присутність, за супольну молитву, дякую за складені ахвяровання і так само дякую всім вам за ту оказану допомогу, служення на користь нашої парафії, яку ви здійснюєте. Вельми сердечно дякую. Дякую так само за ахвяровання, складені на потреби будови нашого костьола. Некалькі слов на цю тему. Так як це вже бачно, відавочно тривають ці будівельні праці, фактично вони розпочалися на початку мая місяця. Тое, що треба було переробити, вже, скажімо так, зроблено в тих помилках будівельних, конструкційних, будується та частка дому парафіального, там, де це можливо, вона вже вивезена під сам дах, під страху. І так само можливість відбудувати тут цю передню частку, вход у костьол і вежу, звоницю. І вона так само будується. Jeszcze potrzebny czas, dopracowki takie, скажем, konstruktywne, jak zacząć budować, postawić na miejsce te nasze kolumny i zacząć budować ściany naszego kościoła. Wielmi serdecznie dziękuję jeszcze raz za te kierowanie, jakie składacie na tę metę. I no zawsze proszę, trzeba konkretnie mówić. Od początku года, 2026, na tę metę było zebrane u parafii 117 000 белорусских рублей. Wydatek budowlany od początku года составляет 451 000 белорусских рублей. Бачимо ту динаміку, такі об'єкти нелегко будувати, але з Божою і людською допомогою, напевно, все у нас відбудеться. На сьогоднішній день в нашому парафіальному портмоне на полмісяця будівельних робот. Ну і лічимо на Божою допомогу так само в цій справі. Ще раз дякую за всі ахвяровання. Різним способом ви сказали, це справді вельми важливо самому відати, часами хтось хоче підказати, після кожної святої мши, такий чорний папочка, якщо чоловік збирає, можна особисто підвести, набити сертифікат. І так само у соцмедіях є ця стежка по ЄРИПу, яку так само можна складати ахвяровання на потреби будови костюма. Na tym dniu liturgii Kościoła 20 u четверг uspamięć świętego Bernarda Abata i doktora Kościoła. 21 u piątnicу uspamięć świętego Pija X Papy. I 26 żniwnia u sobotu uspamięć Najświętejszej Panny Maryi Karoliewy. Każdy autorek u naszej parafii modlimy się przez zastupnictwo świętego Antonia. U ten dzień odprawiaється składkowa święta msza. I to znaczy, że intencję na tę świętą mszę można samostojnie zapisać w szybku, gdyż tekst znajduje się tam na klęczniku, pod figurą świętego Antonia. A w każdym razie radumy dziękujemy dobremu Bogu za naszych achwierodawców i dobroczyńców i modlimy się przez zastupnictwo świętego Józefa. Zapraszam dzieciak i młodzież, można jeszcze zapisać się na kanikuły z Bogiem, jakie będą złazić w naszej parafii od 24 do 26 żniwnia. Można przewozić ankietkę sakrysty, заполнить ее и отдать сестре albo мне, и просто это дитя будет записано на каникулы с Богом. Это усердие. Усім вам, дорогие браты и сестры, кто святкує свой день народження, свята, урочистость свою в этом дні, наилучшие пожелания складаем здоровья, Божьего благословения, потребных ласк от Бога, супокою у сердцах, у семьях ваших. Нехай Panna Мария стережет вас от усілякого зла і бере завжди вас плащ своєї опіки. Прийміть дар Божого благословення. Pan z wami i z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniole Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною,
супраць спакусаў і пастак злога духа, пакорна просіць, няхай яго знішчыць пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія нас убудучнюють па свеце. Амин. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марии, будь нашим порятунком, Święty Archaniolie Michale, молися за нас. Спел номер 76.